жывая мова, так, жывая мова, заняткі з праводжу я, так, і сапраўды на гэта занятка я вырашыў падрыхтаваць для вас прыклады з жывой мовай. Зараз я вам уключу сваю прэзентацыю, з якой працаваў даволі доўга. Шмат часу пайшло на тое, каб адабраць гэты самы контент жывой мовы, якая сустракаецца, напрыклад, у сацыяльных сетках, і мы прааналізуем, может быть, нават я раскажу пра такія дзве асноўныя тэндэнцыі, нават такія супрацьлеглыя тэндэнцыі, якія існуюць у маўленні беларускамоўных карыстальнікаў сацыяльных сетак. Пачынаем працу. Так, тэма сённяшніх заняткаў – гэта асаблівасці маўленчай культуры беларускамоўнага інстаграм-блогера. Чаму інстаграм, я скажу, напэўна, праз хвіліначку. Але спачатку паглядзіце, калі ласка, вось тут, так, такое пытанне, якое люблю я задаваць сваім вучням, студэнтам, што не так з тэкстам на выяве. Прыгледзьцеся, калі ласка, да гэтага тэксту. Я стараюсь падбіраць такія выявы, каб не было нейкіх такіх кампраметуючых выяў ці выяў нейкіх асоб, але у той час гэта выявы, якія даступны ў сацыяльных сетках. Калі ласка, што ж не так з гэтым тэкстам на выяве? Ці ўбачылі вы тут нейкую недакладнасць, нейкую памылку? Так, ага, зараз толькі пляжу чат. І сапраўды 2, 3, 4, так, у нас чалавекі. І на гэтым прыкладзе, дарэчы, я потым з сваімі вучнямі нават у свой час правёў такую даследчую работу, дзе мы прааналізавалі асноўныя такія асаблівасці гэтай маўленчай культуры беларускамоўнага інстаграм-блогера. А можа быць, хто-небудзь адкажа, вось тут такое слово «маўленне». Я хацеў бы у вас запытаць, маўленне, а тут ёсць ж мова, а ёсць маўленне. Ці памятаеце вы, ці можаце вы акрэсліць, у чым розніца паміж мовай і маўленнем? Можна ў чаце, або можна сказаць у голас. Мова можа быць вуснай і пісьмовай. Вось, дзякуй вялікі, Марына, за адказ. Ну і, дарэчы, хачу асобна яшчэ падзякаваць Марыне. Яна выканала домашняе заданне, напісала мне ў тэлеграме, даслала выкананае домашняе заданне, што было для мяне вельмі прыемна. Мова і маўленне. Мова можа быць вусная і пісьмовая. Вельмі часта гэтае паняцце мы крышачку блытаем. Мова – гэта інструмент. Я тлумачу так, так? Вось паглядзіце, зараз, можа быць, бачна, не бачна, так, вось у мяне ручка. Вось гэта мова. Так, калі кожны з нас купіць такія самыя ручкі, і кожны з нас будзе пісаць адзін і той жа тэкст, ці атрымаецца ў нас абсалютна аднолькава? Хутчэй за ўсё не. Таму мова – гэта інструмент, а маўленне – гэта працэс. І, Марына, гэта маўленне можа быць, так? Пісьмовае маўленне, пісанне, можа быць гаварэнне, вуснае маўленне, можа быць слуханне і можа быць чытанне. Карацей кажучы, мова – гэта выкарыстанне, маўленне, прабачце, гэта выкарыстанне мовы у паўсядзённым жыцці, у разнастайных маўленчых сітуацыях. І сёння мы якраз такі зоймемся гэтым самым маўленнем, але мова, як універсальная з'ява, патрабуе сваіх правілаў. Таму паглядзім, якія памылкі сустракаюцца ў маўленні беларускамоўных інстаграм-блогераў. І глядзіце сюды, штосьці тут у нас павінна паявіцца. Так, я, як прыклад, узяў сацыяльную сетку Інстаграм. Можа быць, гэта дадзеныя хутчэй за ўсё ўжо састарэлі. Зараз, напэўна, нашмат больш людзей выкарыстоўвае той же Інстаграм, можа быць, іншыя сацыяльныя сеткі. Я, напрыклад, даволі актыўна, хаця ўсё адносна карыстаюся гэтым самым Інстаграмам. І давайце на разміначку паглядзім. Аб'ектам тут маёй працы стала вось гэта тэкставае напаўненне акаунтаў асобных беларускамоўных блогераў, карыстальнікаў Інстаграма. І паспрабуйце, шаноўнае гаспадарства, адказаць на пытанне, што ж напісана няправільна. Канешне, вельмі добра, цудоўна, калі людзі пішуць
па-беларуску, і сваімі я не стараюся іх выпраўляць, так, але проста выкарыстоўваю гэты матэрыял для працы з сваімі вучнямі, студэнтамі, каб палепшыць, каб яны мелі магчымасць палепшыць уласнае маўленне, тому што часам даводзіцца мне адказваць на такія папрокі, можна сказаць, што вы тут памылкі шукаеце. Ну, не то, што толькі шукаю памылкі, але такую бяру жывыя прыклады, скажем так. Але ні ў якім разе так не хачу нікога абразіць ці пакрыўдзіць. Сапраўды, паўгода. Горад, 2 разы, я думаю, можна, так, 2 разы можна. І памятайце, так, паўгода, 1,5 года, 1,5 дня, напрыклад, вельмі часта памылка. А што там з... горад некалькі разоў, 3 разы. 93 разы. Прыгожы горад, горадзе... Бачу. Так, дзякуй, сапраўды. 3 разы, дзякуй. Гэта ў нас спадарня Кацярына, так. А што з тым раством? Пекчы. Вось цяжкі, так? Цяжкі дзеслоў. Печ. Печ гэта... куды мы, так, гэта так, у хаце стаіць печ, дзе мы можам пячы, хутчэй за ўсё. Пекчы. Магчыма, дапускаецца гэтая форма, але літаратурнай формай з'яўляецца форма пячы. Пячы пірагі. Пекчы, магчыма, дыялектная, хаця, ведаеце, трэба у кожным разе спраўдзіць у слоўніках, я пастараюся глянуць. Так, пекчы, я б сказаў пячы. Дзякуй, Елізавета, дзякуй, Артур. І у гэтым аб'екце даследавання я выдзеліў наступную такое пытанне, наступную прадмет. Так, я звярнуў увагу на асаблівасці выкарыстання беларускай мовы на прыкладзе вось гэтых акаунтаў. Давайце мы паглядзім на такія прыклады, яшчэ якія тут ёсць, а потым паглядзім на 2 асноўныя тэндэнцыі. Што ж не так з гэтымі слоўцамі? Йогурт. Йогуртом, так, спадар Артур, так, калі пішам лацінкай, то тут па-іншаму не напішаш, так, але сапраўды па тых зменах у беларускай арфаграфіі цяпер пішам праз літару Ё. Йод, йогурт, Нью-Йорк той жа. А што там з гастратурам па смаргоні? Даводзілася мне бываць калісьці і ў гэтым горадзе. Па смаргонску. Так, па смаргонску, па-магілёўску і гэтак далей. Прыемна, што вы так хутка адказваеце на гэтае пытанне, але гэта толькі размінка. Глядзім, як пойдзе справа далей. Такім чынам, звярніце ўвагу, гаспадарства, калі я разглядаў такі вялікі даволі шэраг гэтых памылак, звязаных з выкарыстаннем беларускага, памылак і асаблівасці выкарыстання беларускага, я выявіў такую тэндэнцыю, як з аднаго боку пурызм. Вы бачыце, што гэта такое. Так, часта імкнёмся выкарыстоўваць такія слова, якія, у нашым выпадку пры наяўнасці вялікай колькасці рускамоўнага насельніцтва, так, выкарыстоўваем словы такія, якія б не былі сугучнымі са словамі з рускай мовы. Хаця часам пры гэтым так адштурхоўваем беларускія лексемы, якія таксама уласцівыя беларускаму. Памятаеце, мы размаўлялі пра прыназоўнік «к», які даволі шырока ўжываўся беларускаму, але цяпер яго ўжыванне зведзена да мінімуму і выціснуты ён прыназоўнікам «да». Таму асноўная першая тэндэнцыя, калі людзі пераходзяць на беларускую мову, развіваюць свае блогі беларускамоўныя, гэта імкненне да пурызму. Нават у мяне вучні адказваючы на пытанне, які наступны урок, а ў іх наступны урок матэматыка. Як вы думаеце, што вучні казалі ў такім выпадку? Які у вас наступны урок? І яны замест таго, каб адказаць матэматыка, што яны адказвалі? Як вы думаеце? Як можна яшчэ назваць матэматыку? Ці ёсць версіі? Спадарня Марына, можа, скажа.
Матэматыца? Абсолютно правильно, так. Хаця гэта я б хутчэй не назваў пурызмам, гэта такая другая тэндэнцыя, гэта гіперкарэктнасць, так. Калі мы чуем, што ведаем нейкае правіла, але ведаем яго не да канца і все адно стараемся яго выкарыстаць, так. Наступны урок матэматыцы, так. Альбо вучань цягне руку і гаворыць: а можна я выйду да, і што ён гаворыць? Можна я выйду да дошка, я выйду да, як ён гаворыць? Да Дошцы. Да дошцы, так. Таму што ён чуў, што ёсць гэта чаргаванне, так, але да канца яшчэ не можа выкарыстоўваць гэта правіла. Можна выйсці да дошцы, так. Наступны урок у нас матэматыца. Так, я так, Артур, я ім так і казаў, не кажу. Матэматыца, або хутчэй матэматыца гэта настаўніца, так, а урок у вас матэматыка. Так, вось тут яшчэ такое, і такую тэндэнцыю мы назіраем і ў маўленні беларускамоўных інстаграм-блогераў, і часам даводзіцца пачытаць наступныя выразы. Паглядзіце, калі ласка, і зараз у вас будзе практычнае такое заданне. Пераклад, уявіце, з беларускай мовы на беларускую мову, так? Я не кажу, што я там супраць вось такіх лексем, але трэба проста памятаць, што ёсць у нас словы-сінонімы, так? Паспрабуйце перакласці з беларускай мовы на беларускую. Заўзятары замовілі ў намёце квіткі і марозіва са зніжкай, ось такі чыста пурыстычны сказ, так? Або трываем паразу на выправе. Паспрабуйце перакласці, напэўна, вам яшчэ не даводзілася перакладаць сказы з беларускай мовы на беларускую. Тут я падабраў такія вось найбольш яскравыя прыклады гэтай самай пурыстычнай тэндэнцыі. Ну, калі ласка. Можна сказаць, можна напісаць. Так. Балельшчыкі заказалі ў палацы білеты і марожнае са скідкай. Дзякуй, спадар Артур. А што з гэтым тут цяжэйшае? Трываем паразу на выправе. Ну, я, можа быць, увяду тут у кантэкст. Гэта пра футбольны матч, дзе інстаграм-аккаунт аднаго з футбольных клубаў такі загаловак даў чарговай навіне. Вось гэтай падзеі. Вынікам пэўнага футбольнага матча. Можа быць, спадарня Марына ці Елізавета паспрабуе. Што з гэтым трываем паразу на выправе? Так, Марыя? Спадар Артур напісаў: церпім пройгрыш на выездзе. Так, дзякуй. Цяжка, так. Спадарня Марына, можа быць, у вас ёсць версія з гэтай паразай на выправе? Няма. Давайте паглядзім, якія я тут падабраў варыянты. Памятайце, пераклад гэта ж такая рэч, што не можа быць адзіна правільнага так варыянту. Ну і вось глядзім. Тут у мяне. Балельшчыкі заказалі, так, глядзім, спадар Артур там усё. Балельшчыкі заказалі ў палацы білеты і марожнае са скідкай, так. Спадар Артур малайчына, так, абсолютно у нас 100% тут супадзенне. І у спадара Артура там церпім пройгрыш на выездзе. Тут у мяне будзе, напэўна, крышачку па-іншаму, а ўжо не памятаю, зараз давайте глянем, што там у мяне было. Паражэнне. Церпім паражэнне на выездзе. Вось. І той варыянт, у прынцыпе, правільныя. Тут больш такія літаратурныя класічныя варыянты, але памятайце, што слоўнікі, гэта нармальна, не паспяваюць за жывой беларускай мовай, і таму вось мы з вамі размаўлялі пра тое самае слова накірунак, так, якое цяпер не нарматыўнае, але выкарыстоўваецца настолькі часта, што цалкам магчыма трапіць яно і ў слоўнікі. Тое самае можна сказаць, пра слова замовіць.
настолькі часта выкарыстоўваецца ў значэнні заказаць, што нічога страшнага, калі мы гэта слова выкарыстаем у нашым маўленні. Ну і давайте паглядзім далей, што там у мяне ёсць. Вось так вось прыклады ілюстрацый гэтай самай пурыстычнай тэндэнцыі. Зніжка, кафе, кавярня, так, бачыце, і такія тут у мяне вывады па гэтым раздзеле. Даволі часта, так, людзі, якія пераходзяць на беларускую мову, стараюцца максімальна адштурхоўвацца, напрыклад, ад рускай мовы, каб не было, каб мінімальна былі словы сугучныя з аналагічнымі ў той жа рускай мове. З іншага боку, ёсць іншая тэндэнцыя. Як вы думаеце, якая гэта тэндэнцыя? Што там у нас будзе? Калі з аднаго боку у нас пурызм, імкненне ачысціць мову, так, ад слоў блізкіх у гэтым выпадку па гучанні з рускай мовы, то ў іншым выпадку назіраецца адваротная тэндэнцыя, калі выкарыстоўваюцца якія словы? Запазычаныя. Запазычаныя. Ну, запазычаная такая агульная тэндэнцыя. Дзякуй, спадарня Елізавета. Спадарня Кацярына напісала так. Русізмы, так, спадар Артур, тэндэнцыя адлічваецца ад 33-го года, калі была рэформа беларускага правапісу. Ну, я хутчэй браў тэндэнцыі ў сучасным, так, беларускім маўленні. У людзей, якія, ну, зразумела, як, напэўна, большасць з нас у свядомым узросце перайшлі на беларускую мову. Давайте паглядзім, што тут у мяне ёсць. Так. Па-навуковаму, калі гэта назваць, так, то можна назваць гэта такая руска-беларуская інтэрферэнцыя. Памятайце, што мы правільна казалі двухмоўе, як 2000-ны. Хочам адштурхнуцца ад рускай мовы, але калі перайшлі на беларускую мову у свядомым узросце, многія рускамоўная канструкцыя застаюцца ў памяці і ўплываюць на правільнасць нашага маўлення. І такім чынам у нас у маўленні пранікаюць такія калькі з рускай мовы. Бачыце, экскурсія па раёнам, падзяліцца па сакрэце, стрэмнае слова, напрыклад, экскурт. Так, вось і там так пераклаў гэтае слова на беларускую. Не пераклаў, а паправіў гэтыя выразы на паправіў у адпаведнасці з нормамі сучаснай беларускай літаратурнай мовы. Падзяліцца пад сакрэтам, дарэчы, даволі так доўгі час я не ведаў, што правильно падзяліцца пад сакрэтам. А такое вам пытанне, калі вось з такіх адметных, вельмі адметных канструкцый мы ідзём дзе-небудзь і мы спатыкнуліся. Мы скажем, а вось ішоў і спатыкнуўся аб камень. І гэта будзе таксама вось гэтая беларуска-руская інтэрферэнцыя. А як усё ж такі правільней сказаць па-беларуску? Спатыкнуўся не аб камень, а як? На камень. Так, па-беларуску спатыкаемся на што? Так, спатыкнуўся на камень. Дзякуй. Давайте паглядзім, што у нас ёсць далей. І вось тут так я прааналізаваў гэтыя ўсе інтэрферэнцыі, ну, ўсе ці асноўныя віды. Гэта лексічныя. Калі так ёсць словы па сутнасці рускія, ужываюцца беларускім фанетычным афармленні. Ну, далёка за прыкладамі не трэба хадзіць, так ёсць у нас і паэты, пісьменнікі, якія пішуць творы на трасянцы, ёсць і гурт, тое же сэрца пацана, так, разбітае сэрца пацана РСП, які піша свае песні на трасянцы. Гэта марфалагічныя, вельмі частыя вось памылкі, на які мы звярталі увагу. Па гораду, па полю, два чалавека, сінтаксічная, паехаць за арэхамі. А калі я скажу пра гэту сінтаксічную, мой любімы прыклад, зараз прывяду ў чаце, ці правільна я скажу, пабегчы за сябрам, ці правільна? Паехаць за арэхамі, я кажу, пабегчы за сябрам. А сябра. Але, ведаеце, тут можна і па сябра, можна і за сябрам. Тут залежыць ад кантэксту, правда? Калі сябар пачаў ад мяне ўцякаць, так, дзякуй, спадар Артур, а я пабег за ім следам, то, в прынцыпе, абсалютна правільна будзе пабегчы за сябрам. А калі сябар знаходзіцца ў суседнім кабінеце, я пабег па яго, каб паклікаць сюды, то пабегчы па сябра, калі гэта мэтавае значэнне. Ну, і акцэнтнае, несвіжскі, напрыклад, замак,
правільна будзе праз літару Я, і памятаеце, у нас быў гэты націск, так, і правільна прачытаем Нясвійскі, канешне, замак, які знаходзіцца ў якой вобласці, хто памятае? Гэты сам Нясвійскі замак. Бродзінска. У Мінская. Мінскай. Там Нясвіж і Мір блізка знаходзяцца, так, 30 кіламетраў паміж імі, але гэта ўжо розныя вобласці. Давайте пойдем далей. І вось зараз, напэўна, спынімся на больш падрабязна на нейкіх відах інтэрферэнцыі. Вось яна, так, раздражнёна, стакан, лексічная інтэрферэнцыя. Памятаеце яшчэ пра безэквівалентную лексіку. Вось прыклад, так, паглядзець на зорнае неба і загадаць жаданне на падаючую зорку. А як, дарэчы, можа быць, не будзем перакладаць на рускую мову, а як апісальна патлумачыць вось гэтую безэквівалентную лексіку? Буслянка, грыбасей, алей і абапал. Што зрабіць? Апісальна. Буслянка гэта калі тут я так спрошчана даваў вучням перакладаць, а калі мы апісальна, буслянка гэта што? Гнездо бусла. А грыбасей? Дождж, мабуть. Грыбны дождж, так, алей? Масло. Так, цікава, што вось з гэтым алеем, калі жыў у Магілёве, там ёсць і цяпер вуліца Алейная. Менавіта таму, што раней там жылі гэтыя людзі, якія займаліся вырабам, можа быць, продажам алею, масла, так? Якога масла? Якое гэта масло алейнага, дайце каласка, гэта? Расліннае. Якое, Ліза? Расліннае масло. Расліннае, так? І калі на дамы размясцілі шыльды, і там шыльды былі на рускай мове, то пераклалі гэтую назву вуліца Алейная і напісалі Алейная, так, не прыгаталася ад рускае слово. А алея і зусім іншае значэнне атрымалася у назве гэтай вуліцы. І абапал у нас застаецца. Абапал гэта Два бакі. з двух бакоў. Так. З двух бакоў бярозы растуць абапал, альбо часам выкарыстоўваецца як варыянт паабапал дарогі. На гэта мы звернем яшчэ ўвагу. Так, мы ўжо бачылі вось тымі прыклад з два чалавека. Што яшчэ? Так, вось знаходзіцца ў 28 кіламетрах ад Лісабона. Правільней па-беларуску знаходзіцца не бачу, так, знаходзіцца як там? Артур напісаў за. Ага, мне вось нешта зараз у часе не было бачна. Так, а ці памятаеце, можа не памятаеце, ці ведаеце, якая розніца? Знаходзіцца за 28 кіламетраў ад Лісабона і знаходзіцца кіламетраў за 28 ад Лісабона. Мы быццам толькі памянялі парадак слоў, а розніца? Дакладна або прыкладна. Дакладная або прыблізная колькасць, так. Калі кіламетраў за 28, то гэта можа быць і за 30, так, можа быць і за 25. Добра, дзякуй. А памятаеце, мы з вами размаўлялі, з тымі, хто быў на папярэдніх занятках, пра марафон. Ці хто запомніў, якая марафонская дыстанцыя? Это колькі кіламетраў? Во, дзякуй вялікі. Так, спадар Артур, 42 кіламетры 195 метраў даводзілася мне ў гэтым годзе, і раней пераадольваць марафон. У гэтым годзе бегаў у горадзе, дзе я жыву, у Гданьску. І акцэнтная інтэрферэнцыя, пра якую мы ўжо казалі. І давайце паглядзім на прыклады гэтай самай Можна маленькае пытанне? Там быў прыклад з арэхамі, да, пайсці? Зараз быў прыклад. Ага, так. Да, а правільна як па арэхі? Паехаць па арэхі. Але звярніце увагу, з гэтым, дзе там былі нашы арэхі? Зараз мы да іх вернемся. Дзе яны былі, гэтыя арэхі? Вось тут, так? Да.
Тут залежыць, куды мы паехалі. Калі мы паехалі ў лес, Мгм. так, то мы едзем у грыбы, у ягады, у арэхі. Калі мы Мгм. паехалі у краму, на рынок, на кірмаш, то мы паехалі па арэхі. Тое самая канструкцыя у ягада грыбы. Паехаць у ягады, паехаць у грыбы. Калі мы накіраваліся ў лес, збіраць гэтыя самыя ягады ці грыбы. Калі мы паехалі па ягады па грыбы, то гэта значыць, што мы едзем купіць іх, напрыклад, у нейкай краме. Дзякуй. І штосьці зараз тут дойдзем, што там у нас было. Так, вось гэтыя прыклады. Бачыце, шукаў такія самыя розныя ілюстрацыі, пра якія мы ўжо казалі. 2, 3, 4 ўжываюцца з назоўным склонам. Таму бо акенца гэта ўжо родны склон. Так, няма акенца, няма кота. 2 коты, 4 кані, ласі, памятаеце, з націкамі, ваўкі, зубры. Ну і давайте паглядзім вось тут уже. Давайте павыпраўляем крышачку. Што ў нас у гэтых прыкладах не так? Што выправіць? Па лічбавых тэхналогіях Па лічбавых тэхналогіях. Вось тут мы бачым гэты прыклад, так, руска-беларускай інтэрферэнцыі, калі часта выкарыстоўваюцца канчаткі уласцівыя для рускаму. А хто здагадаўся, што значыць першы МК? Майстар-клас. майстар-клас. Майстар-клас, малайцы, так. МК, гэта як назваць гэту штуку? Гэта што такое? Гэта? Такое, як называем такія скарачэнні? Абрэвіатура. Акронім, абрэвіатура, так. І звярніце ўвагу, вось я тут напишу адну па гэтых абрэвіатурах пару цікавых момантаў. Вось гэта абрэвіатура, я напісаў у чаце. Вы бачыце, так, гэта скарачэнне ад Рэспубліканскі інстытут вышэйшай школы. Ці правільна я напісаў гэту абрэвіатуру? Калі вось такое Рэспубліканскі інстытут вышэйшай школы. Калі мы ведаем, што пасля «Р» быццам бы не павінны пісаць «І», так? Дзякуй, спадар Артур. Так ці правільна? Вось гэта гэты самы... Як яго прачытаць, дарэчы, гэту абрэвіатуру? Што вы думаеце з гэтым рэспубліканскім, напрыклад, інстытутам вышэйшай школы? Марына, як бы вы прачыталі, ці Елізавета? Ці Марыя? Па літарах, типу Р і В. А вось, дзякуй, спадарня Елізавета. Вы тут правільна сказалі, у якім плане. Абрэвіатуры бываюць літарныя або гукавыя. Так? Літарная, калі мы чытаем па назвах літар. Так? Што там прыдумаць з такога, ну, умоўна кажучы, РБ, так, Рэспубліка Беларусь, калі ўзяць такое. А тут могуць быць гукавыя, калі чытаем іх слова. МАЗ. Так. Мінскі аўтамабільны завод прачытаем як МАЗ. То тут прачытаем як гукавая абрэвіатура. Не будзем чытаць Р і В Ш, хаця тэарэтычна маглі б. А як прачытаем тады? Калі гэта гукавая абрэвіатура, прачытаем РІВШ або неяк па-іншаму. Рывш. Прачытаем так, вось пытанне Марыі, прачытаем рыўш. Чытаем у адпаведнасці з правіламі беларускага літаратурнага вымаўлення. Так, хаця пішам вось так РІ, але чытаем рыўш у адпаведнасці з правіламі беларускага маўлення. Дарэчы, ёсць у Беларусі беларускі дзяржаўны універсітэт. Так? А ці правільна я напишу вось тут у нас віртуальны універсітэт, так? Калі, давайте вось, так, справді, віртуальны універсітэт, вось спадару Вітаўту будзе цікава. Віртуальны універсітэт. Ну, па-першае, універсітэт мы пішам з унескладовым, так, віртуальны універсітэт. Хаця і запазычанае слово, але мы ўжо разбіралі, так, што ў гэтых выпадках мы пішам унескладовы, бо гэта не ум-ус. А калі мы вырашым зрабіць абрэвіатуру, то якая будзе абрэвіатура? Вось такая або вот такая. Спадарня Марыя напісала
ВУ, так, або ВУ, калі гэта прыняць як літарная абрэвіатура. Так, што наконт абрэвіатураў, сапраўды, наконт абрэвіатураў вялікая літара ў абрэвіатурах не ўжываецца. Таму Беларускі дзяржаўны універсітэт, хаця універсітэт пішам з унескладовага, абрэвіатура БДУ, у нашым выпадку віртуальны універсітэт, абрэвіатура, адпаведна, будзе ВУ. Хаця ў слове універсітэт пішам унескладовае. Так, дзякуй тут. І што там з тымі апошнімі пакупнікамі? Там, дарэчы, не адна, здаецца, памылка, таму я так все, што паправілі. Як вы думаеце? Пасля, на жаль, коск. На жаль, выдзяляецца коскамі, і памятайце, што, на жаль, гэта суперчастая памылка ў беларускай пісьмовым маўленні, так, калі пішуць разам, пішам асобна, бо на вялікі жаль. Ну і былі б. Вельмі лёгка, раз і назаўсёды можна запомніць правіла з гэтымі часціцамі. Пасля галосных пішам «бо», пасля зычных пішам «бы». Так. А, дарэчы, звярну ўвагу нароўні са словом «на жаль», якое тут не выдзелена коскамі, бо гэта ж пабочнае слово, яно выражае меркаванне аўтара, так, яго шкадаванне. Вось я ў чаце настаўніка беларускаму, і там вельмі часта калегі звяртаюцца з просьбамі, так, можа хто-небудзь падзеліцца. І чамусьці такая там, можа, тэндэнцыю заўважыў сярод настаўніка беларускаму, рэдка хто выдзяляе вось гэта слово «можа» коскамі. Хаця яно выражае такую няўпэўненасць. Можа хто падзеліцца, можа не падзеліцца. Ну і вось тут, на жаль, коскамі не выдзяляецца. Но ўвогуле так пунктуацыя ў беларускай мове, як зрэшты ў рускай, значна больш складаная, чым, напрыклад, у польскай мове. Ну і давайте да практыкі з вами пойдзем. Вось тут у нас так. Давайте глядзець. Што з пунктуацыі, пра якую я толькі што сказаў, вось хтосьці тут развітваецца з Варшавы. Пасля дажджу не трэба коск. А як бы вы патлумачылі, Елізавета, чаму не трэба? Проста не трэба. Так, сапраўды, часам складана патлумачыць, так, ну чаму не трэба? Ну не трэба. Гэта не асобная частка сказу. Гэта не пабочнае слово, гэта прамое дапаўненне. Развітымся калі дакладней, так, пасля дажджу, развітымся сёння, развітымся заўтра, так, гэта звычайная акалічнасць часу, тут ніякага адасаблення няма. А вось думаю, так, паглядзіце, выдзелена абсалютна правільна. Вось тут цікавы тэкст з правага боку. А ненадоўга разам пішацца? Развітваюся, думаю, ненадоўга. З гэтым мне тут складана. Я б прыняў ненадоўга, тут няма супрацьпастаўлення. Так. Я прыняў гэта напісанне разам, нормально. Так. А я дасобна напісала. Ненадоўга, хутчэй не, асобна пішам, калі ёсць або падразумяваецца супрацьпастаўленне. Ён паехаў ненадоўга, а на адзін дзень. Вось тады так. Будзе асобна. Тут развітваюся ненадоўга. Можна напісаць разам, на маю думку. Ну і што ў нас з правага боку? Мы пасмяяліся, так. Не патрэбна коска паміж спецыяльных, ды... А чаму не патрэбна? Ну, такое, калі хоча аўтар выдзеліць дужа, так, як аднародна, у спецыяльных, прарэзінях, гэта як удакладненне, так, Марыя, то можа быць у спецыяльных, а тут удакладненне, у якіх спецыяльных прарэзіненах. А вось з гэтым словом прарэзіненых, там звярніце ўвагу і падумаць, ну, спецыяльных там ёсць, дарэчы, а што ў спецыяльных? Як-то называць па-беларуску вось гэту опечатку, так? Хто назове? По-польску літарówка, напрыклад, так? А як по-беларуску называем? Вот там бачым спецыялых. У галаве украінскае слово «удруківка». Абдрукоўка, памылка друку. Ну, у размоўным маўленні можам казаць абдрукоўка. Так.
Дык што з гэтымі шкарпэткамі, так, прарэзіненых? 2 Н. 2 Н, а трэба адна, а што яшчэ? Разіненых. Не, цяжкія словы ў беларускай мове, дзе пасля «р» пішам «ы». Рэзіна, брызент, інжынер, вось у такіх пасля «р» у такіх выпадках крывавы, напрыклад. Таму прарызіненых. Вось так. Калі ўжо выкарыстаць гэтае слово, так? Або рэзінавых, ну, пра рэзінена зразумела, якіх пакрытая гэтай самай рэзінаю. Але праз «ы». Рэзіна, брызент, інжынер, крывавы, туды ж. Што яшчэ? Што ў загалоўку, можа быць, паправілі? Лізавета? Так. Не ведаю. Лазіць. Так, і вось гаспадар Артур напісаў лазілка, так. Мне неяк вось гэта так літара «е» адразу разанула вока лазілкамі. Лазіць, лазілка. Бачым, жывы прыклад, так, жывая мова, размоўны стыль, лазілкамі, прарэзіненыя шкарпэткі. Да арфаграфіі, да пунктуацыі я тут уже не чапляўся. Хоча аўтар выдзеліць прарэзіненых на сям'ю, няхай сабе выдзяляе лазіць, лазілка. Так. І давайте глянем, што у нас яшчэ засталося на сёння з гэтымі самымі памылачкамі. Што там з коцікам у нас? На сонейку. На сонейку, так. Не заўсёды адбываецца гэта чаргаванне, так, па тыпу на снезе, на дошцы, на сонейку. І мы пра гэта ўжо казалі. Б. Так, у вёсачку Б. Так. Ну, напэўна, гэта не будзе, канешне, груба у вёсачку Б. Ну, паглядзіце, я вось тут пастараўся абыграць гэта, так, выправіць Б памылку. Дарэчы, А Б зусім няма беларускай мове? Паглядзіце, як я, Елізавета, як я абыграў гэта. Выправіць Б памылку. Б пішам пасля слоўназычны. Пасля слоўнагалосны, для мілагучнасці якраз такі, пішам Б. Таму, Лізавета, вы скажце, я пайшла б, так, у краму. Калі б там не ліло на чым, Лізавета? На дварэ ці на двары? Не памятаю. Калі б не ліло на дварэ, так? Або на двары гэта толькі каля дома. А я скажу, а я пайшоў бы, так, у краму, але зараз зраблю памылку, але вы мяне паправіце. Паслухайце, зараз зраблю памылку ў вымаўленні. Я пайшоў бы у краму, але зараз маю заняткі. Дзякуй, гаспадар Артур. Цяпер, так? Хаця слова, змяшаліся гэтыя словы, ўсё ж такі слова «зараз» падразумявае, што зараз гэта ў бліжэйшы час. А зараз пераходзім да наступнага практыкавання. Але цяпер мы працуем з вось гэтымі выявамі. Так, дзякуй, гаспадар Артур. Глядзім далей. О, вельмі частая памылка. Тут з левага боку памылка недзе тут. Дзе ж яна? Памятаеце, як у тым серыяле, так, сакрэтныя матэрыялы, што ісціна недзе побач. Што вось тут скажем? Надышоў. Так, Марына, а што, Меліна? Ну, а што не так? Е не патрэбна. А чаму не? Дзякуй, так, а чаму не патрэбна? Ну, потому что пасля прыставак на азычнае мы не пішам «е». Так. Ну, тут, бачыце, часта змешваюць, так. Прыйшоў, там прыставка на галосную, атум, але адышоў, падышоў, надышоў, так. А як бы вы сказалі, слова, якое выклікае заўсёды пытанні, надышоў час нам з вами стаць крыху ці крыху бліжэй. Ці памятаеце вы, як ставіцца націск у гэтым слове?
крыху ці крыху? Як бы вы сказалі? Калі на у гаспадарыня Марыя напісала так, крыху бліжэй. Можа быць, ёсць іншыя меркаванні. Так, сапраўды, крыху бліжэй. Дзякуй. Мы з вами разбіралі неяк так гэтыя акцэнталагічныя памылкі. Часам проста трэба завучыць. І што з тым тэлефонам? Глядзіш у тэлефон, а яна бяжыць па канапе, а яшчэ па сталу, прыборах, посуду. Бачым там нейкі горад даволі вядомы на выяве. Па стале. Па стале. А што яшчэ? Напэўна, не толькі гэта. Малпачка няхай там застаецца, так? Глядзіш у тэлефон, а яна бяжыць па канапе, а яшчэ па стале, прыборах, посуду. Што б яшчэ паправілі? Так, дзякуй, гаспадар Артур. Посуд, памятаем, калі аснова на цвёрды, так, у лесе, у доме, па посудзе, так. Канчатак у будзе толькі, калі там заднеязычна, па парку, напрыклад, або нейкія імёны, так, там, так, по кавалю, там будзе ю, але губ будзе у. Так, а што наконт працяжніка? Як бы вы яго пакінулі ці не? Што скажаце? А яна? Коску я б тут глядзіш у тэлефон. Хутчэй, не, я пакіну працяжнік. Дзякуй, гаспадарыня Марыя. Працяжнік, як я тлумачу вучням, працяжнік часта ставіцца, калі ім паказвае нейкі рэзкі вынік. Глядзіш у тэлефон, хоп, так, а яна бяжыць па канапе. І пры гэтым працяжнік часта можа ўжывацца як аўтарскі знак. Тут розныя асновы, ты глядзіш, яна бяжыць, не, ўсё нармальна. Са знакамі прыпынку тут усё добра. Працяжнік я пакінуў, як і гэтую малпачку. Памятайце, што калі ў канцы ставім шмат кроп'е, то мы павінны ставіць менавіта 3 кропачкі. Ці памятаеце вы двукроп'е і двукоссе? Калі мы напішам гэтае слово, мы напішам з літары Х ці без? Двухкроп'е і двухкоссе. Ці двукроп'е і двукоссе? Двух. Елизавета? Ну, з звуком, не? Без. Двукроп'е, праз апостроф, так, і двукоссе. Тут, запомніце, калі ласка, пішам без літары Х. Вось назвы гэтых. Двукроп'е знак прыпынку, двукоссе не знак прыпынку, але графічны знак, але пішам без літар Х. І там, і там. І двукроп'е, і двукоссе. Ну і давайте 3 у нас. Быццам бы 3 ось такія заданні з тэкстамі. Таксама ўзяў жывы тэкст, жывое такое паведамленне. Знаёмы бягун пісаў справаздачу пра сваю прабежку. Ну і давайте паглядзім, што ў яго тут атрымалася. Так, Марыя, может быть, Марына, Елизавета, прачытайце нам тэксцік. Хочаце яго пачуць. Увесь читает? Да, прочитайте, калі ласка, так. Так кто читает? Давайте, Елизавета, читайте, а Марына прочитае потым наступны. Дождь стихает цалкам перед самым домом. Змешаныя пачуцці. Радасць ад пераадолення сябе і завяршэння прабежкі. Скруха ад аднаўлення болі ў назе. А ўчора ж было ўсё, здаецца, добра. Забягаючы трэніроўку, наведала думка пра свою асаблівую сцяну, кшталту марафонскай, якую пачаў адчуваць блізка да сотні. Але такі настрой быў сёння, заўтра ж будзе новы дзень. Ну, вось такая справаздача, і давайте паспрабуем сябе выкарыстаць у ролі карэктара, так, або рэдактара, адрэдагаваць гэты тэкст. Ён на добрым узроўні, так, гэты чалавек штодня выкарыстоўвае беларускую мову, але
часам памылкі раз по раз сустракаюцца. Так, Артур напісаў, дзякуй спедар Артур, адбо, што там, ад болю, так, боль у беларускай мове. Ёсць цэлы шэраг такіх слоў, у якіх не супадае род. Таму тут ад болю, так, ад аднаўлення болю. Ёсць нават такі раман у беларускай літаратуры, ён называецца «Вазьму твой боль». Можа, хто-небудзь прыгадае аўтара? Гэта Іван, хто? Веліш? Блізка, іншы Іван, але так, Іван Шемякін. Іван Шемякін, «Вазьму твой боль», так. Дзякуй. Гэта Іван Шемякін. Таму, дарэчы, вельмі цікавае слова з пункту погляду роду, гэта слова твар. У беларускай мове твар гэта які род? Мужчынскі. Мужчынскі. У рускай мове лицо ніякі, а ў польскай мове твар гэта які род? Жаночы. Жаночы. Так што вось у 3 розных мовах гэтае слово мае 3 розныя роды. Ну, але давайте наглянем на пачатак, так, гэтага тэксту. Першы сказ. Ці ёсць заўвагі? Давайте вось па сказіках пойдзем. Ну, дождь стихае перед домом. Ну, быццам бы ўсё нармальна. Дзіўнае. Як? Ну, не, што ён прыбягаў ужо, так, на фініш свае прабежкі, і дождь сціхае цалкам перад самым домом. І хай сабе, так, як тут ужо нічого, нормально, так. Змяшанае пачуцце. Не змешанае? Змешанае. Змяшанае пачуцце, так. Змяшанае пачуцце. Няхай сабе, добра. Змяшаць, так, змяшанае пачуцце. Добра. А вось далей. З болем мы разабраліся, так? А што яшчэ ў гэтым сказе? Косак не хапае, здаецца. Так, выдзяляем коскамі слова «здаецца», так? Бо яно выказвае няўпэўненасць аўтара, яго уласнае меркаванне. Такія словы называюцца пабочным. Іх мы можам упусціць, так? А ўчора ж было ўсё добра. Можна было таксама напісаць, ну, здаецца, аўтар тэксту выказаў сваю тут няўпэўненасць. А давайте паглядзім, дзякуй, давайте паглядзім на наступны сказ. Ён вельмі такі характэрны. Дабегаючы трэніроўку, наведала думка пра своеасаблівую сцяну. Нават можна вось тут спыніцца на гэтай частцы. Трэба казаць, што калі я дабягаў трэніроўку, мяне наведала думка пра сцяну, нешта такое. Так, а ў чым тут, як ахарактарызаваць гэтую памылку? Ну, тут не супадаюць. Ну, типу, думка наведала, але думка не дабягала. Ага, а хто памятае слова «дабягаючы»? Што гэта за такая цікавая часціна мовы? Што гэта за штука такая? Дзеепрыслоўе? Дзеепрыслоўе, так? І дзеепрыслоўе выражае пабочнае дзеянне, дадатковае дзеянне. У сказах з дзеепрыслоўным зваротам. Што там? Выдзяляецца коскамі. Выдзяляецца коскамі. Па-першае, трэба паставіць коску пасля трэніроўку, так? Ну, а па-другое, так, дзеепрыслоўны зварот выражае дадатковае дзеянне, якое выражана асноўным. Таму можна, так, як спадарня Марына казала, калі я дабягаў трэніроўку, там мяне наведала думка. Або можна пакінуць гэты дзеепрыслоўны зварот, дабягаючы трэніроўку, але тады трэба не думку паставіць, так, як дзейнік, а сябе. І як мы тады зменім, дабягаючы трэніроўку? Я падумаў, так. Я падумаў пра своеасаблівую сцяну кшталту марафонскай, ну і быццам бы далей все нормально. А дарэчы, хто з вас можа растлумачыць, што гэта за сцяна такая? Пра якую сцяну падумаў аўтар тэксту? Ці ёсць нейкія версіі? Но гэта, насамрэч, гэта такое паняцце, звязанае з фізіялогіяй чалавека. Калі людзі бегаюць доўгія дыстанцыі, то па навуковых даследаваннях даказана, што чалавек на сваёй энергіі, на сваіх вугляводах можа прабегчы, ну, без такой вялікай стомленасці, але пры добрай трэніраванасці прыкладна 30 кіламетраў. А потым надыходзіць вось эта сцяна, калі ты і хочаш бегчы, а ўжо не можаш, няма энергіі ў цябе.
Так, калі няма ўжо глікагену, так, і таму, калі я, напрыклад, бягу марафон, ці мае калегі, ці іншыя марафонцы, то перыядычна трэба падсілкоўвацца на гэтых пунктах, дзе даюць энергетычныя гелі, або браць з сабой, так, бо інакш можа проста не хапіць вось гэтага глікагену ці паліва, калі так спрошчана сказаць. Ну і быццам бы ўсё, правда? Але такі настрой быў сёння, а заўтра ж будзе новы дзень. Давайце тады глянем на тэкст. Я нават практыкаваў такое, шаноўнае гаспадарства, паглядзіце, калі ласка. Я тут сам прыдумаў тэкст, у якім зрабіў цэлы шэраг памылак. Тэкст пра мяне. Было такое у маёй біяграфіі ў гэтым годзе. У красавіку здаваў экзамен на веданне польскай мовы. І давайце паглядзім. Спадарня Марына, прачытайце, калі ласка. Экзамен по польскай мове на ўзроўні С1 я здаваў у Быдгашчы. Сам іспыт складаўся з 5 модуляў. Спачатку мы слухалі ўрыўкі з рэпартажаў на радыё, потым працавалі з напісанымі тэкстамі. Ага, так. Угу. Далей. Вось бачу. Пазней нам трэба было зрабіць заданне на веданне граматыкі, а потым 10-1,5 гадзіны было на тое, каб напісаць сачыненне на 400 слоў. На практыцы нас чакаў вусны экзамен, на якім трэба было выказацца па пэўнай тэме і коротка пераказаць тэкст. Каб здаць экзамен, трэба ў кожным модулі набраць мінімум 24 пункта 40. Чакаем вынікаў. Ну, я сам прыдумаў такі тэкст, каб ужо нікога раптам не пакрыўдзіць, не абразіць, то і такое стаў практыкаваць. Давайце прааналізуем па сказках гэты тэкст і ў каго ёсць заўвагі і прапановы на па першым сказе. На ўзроўні. А чаму? Нагадайце. Узровень гэта другое скланенне. Угу. Месны склон. Ну, лес, напрыклад, таксама другое скланенне, так? Але там мяккая аснова. Мяккая аснова, так. Асноўная гэта мяккая аснова. Так, здаваў у Быдгашчы. Можа быць, хто-небудзь з вас быў у гэтым горадзе ці не? Не бывалі? А мне вось такая цікавостка, здаваў Быдгашчы, таму што не паспеў зарэгістравацца на экзамен у Гданьску, і ў Гданьску ўжо месяцаў не было, давялося ехаць аж у Быдгашчы. Давайце глянем на другі сказік. Можа, не на радыё, а па радыё. Ну другі сказ там пра іспыт, так? Все добра. А вось з рэпартажаў на радыё, па радыё, з рэпартажаў па радыё. Хутчэй так, а што такое больш відавочнае? Спачатку. І што там спачатку? Так, добра. Спачатку і разам. Гэта адно слово, так, спачатку. А ці можам мы пісаць, у якім выпадку мы напішам з і пачатку? Хто прыгадае? Што будзе? Калі ёсць спачатку чаго? Калі мы скажем з самага пачатку, так, напрыклад. З самага пачатку мы слухалі ўрыўкі з рэпартажу па радыё, так хоча скажам. А потым працавалі... Калі, напрыклад, там спачатку вясны. Так, спачатку вясны ёсць залежнае слово, так. Дзякуй. Вось гэта слово крыху, як мы это знацікам. І што з гэтым сказам, якое пачынаецца са словом крыху? Такі вялікі сказ атрымаўся мне. 10 з мяккім знакам. Хтосьці, дзесьці, чамусьці, калісьці пішам з мяккім знакам, так. Ну, звярніце увагу, сачыненне трэба было напісаць сапраўды на 400 слоў. А як вы думаеце, ці лічылі там за памылку, калі пішаш на 405 слоў? Не. Больш, не менш. Нам сказалі плюс-мінус 10%. Так, значыць, вось там. Калі 400 слоў, то
10% гэта 40, атрымаецца у межах 360-440 слоў трэба было пісаць вось гэтае сачыненне, але вельмі шмат таксама было пісаць непажадана. Далей, што там? Напрыканцы разам. Напрыканцы разам. Няма такога слова прыканцы, так, гэта ўсе словы зліліся ў адно. Так. І далей, што? Яшчэ ёсць парачка памылак быццам. Выказаться, не ведаю. Выказацца, не, выказванне, вуснае выказванне, нормально, выказацца, все добра. У вучняў ёсць такі від працы на алімпіядах па беларускаму, вуснае выказванне, так. Дзякуй, спадар Артур. Так, 24 пункты, так, памятаеце, мы 2 чалавекі, 2 каты, 24 пункты з 40, і што яшчэ, акрамя гэтых 24 пунктаў? У кожным модулі. Так, зноў мяккая аснова, так. У кожным модулі набраць мінімум 24 пункты. Чаму 24 пункты? Гэта 60%. Вось такая там была мова, што трэба было па 60% мінімум набіраць у кожным з модулю. Калі, напрыклад, у 4 было па 100%, а ў адным 55%, то экзамен не быў бы залічана, вось такое. А калі пра гэтыя лічэбнікі, давайце заданне ў чаце такое зраблю з зорачкай, як я его называю, паглядзіце, калі ласка. Вось я напісаў там, што я напісаў? 73 вучні. А паспрабуйце гэта напісаць у творным склоне, так? Кім або чым? Як бы гэта выглядала? Заданне ў чаце. Спадарня Марына напісала, так. Ага. І вось так, вось тут у нас, ага, ўжо пайшлі рознагалоссі, што нармальна, так, гэта лічэбнік Кены, цяжкая рэч. Так. Так, як вы думаеце, 70 трымаць ці 70 трыма? Як тут запомніць гэты момант? Вось, правда, тут цікава атрымліваецца. Ну, у рускай мове там 2 часткі, трэба утворны склон. Мне падаецца, у беларускай таксама. Абсолютно правильно. Поставим лічебник 7, так, у творным склоне. 7 сямю. Так. 8 8. Там усё ж таки так 7 10 трыма. Але, напрыклад, 70 трох вучняў. Так. Тут кожную частку фактычна склоняем як асобны лічебник. Таму 73 вучняў, але 70, там 400, напрыклад, альбо 200 гэтымі самымі вучнямі. Так, з гэтым разабраліся. Асобна ёсць у мяне там яшчэ па лічэбніках. Ну і давайте паглядзім, што ў нас на сёння засталося. Засталося ў нас вось такое. І ўсё ж такі, дзе тут памылка? Давайте глянем. На адпачынку. Добрага адпачынку. А чаму канчатак у? Можа быць, і адпачынка ж так выглядае нядрэнна. А што гаворыць правільна? Як вы думаеце? Лизавета? Я не ведаю. Ой, гэта родны склон, другое склоненне, калі можа быць канчатак А ці У, і ў залежнасці ад таго, які гэта назоўнік. Калі няма множнага ліку, адпачынкаў няма ж, адпачынак ён адзін. Так, тут памятайце, што гэта самае, напэўна, складанае правіла беларускай мовы, бо там ёсць
пункту 15, так, розных, калі у, але ў цэлым, так, спадарня Марына, тут трэба запомніць, калі у нас абстрактныя назоўнікі, то, што не можам палічыць, тое, што не вельмі такі акрэслены прамежак, недакладна. Вось там сёння якога там 17 снежня 2025 года, бо год гэта акрэслены. Але мне не хапае добрага адпачынку, так. Або не было паміж урокамі перапынку. Вось такім чынам. Калі абстрактнае, то так. Калі канкрэтнае, то, што можам палічыць, канкрэтныя прамежкі часу, то ўжо будзе інакш. Хаця, канешне, ёсць выключэнні. Яшчэ там такі момант, рэчыўныя назоўнікі, калі рэчывы цукру, алею, воцату. Праўда, там ёсць два выключэнні. Як вы думаеце, для якіх прадуктаў? Хлеб. Хлеб, так, дзякуй. Хлеб, а яшчэ авёс. Авёс рэдка сустракаецца, так, хлеба і аўса. Але, спадарства, гэта толькі вось момант з гэтай прэзентацыі, так, яшчэ ў нас ёсць, як я люблю казаць вучням, яшчэ ў нас ёсць час. Так, і вучні тады говораць, яшчэ ў нас ёсць цэлая гадзіна, не кажу, ёсць час на працу, і зараз я хацеў бы вам паказаць яшчэ одну маленькую прэзентацыю. Мы фактычна тэму сённяшніх заняткаў так ужо даволі хутка разабралі, але гэта, убачце, не першыя такія мае курсы, калісьці меў такі летні онлайн-практыкум, і хацелася, паколькі у нас застаўся час, я ўсё ж такі хачу выкарыстаць гэты час максімальна эфектыўна і карысна для вас. Давайте вось тут так коротка з таго, што мы з вами гэта ўжо было на нашых занятках. Паглядзіце, скажыце мне, дзе няправда пра літару нескладовая? Так, уже без гэтых адзінак нулікаў. Дзе паставілі б нулік? Хто памятае? 2-3. 2-3, Марына памятае, так? Бо гэты гук цвёрды і санорны. Санорны, голас не аглушаецца. А значок называецца не гачак, гачак это птушачка, так? А што? Не памятаеце, Марына? Панк записывала 10, забылася ўжо. Можа, спадар Артур памятае, зараз там гляну, так? Што там у нас? Брэвіс, так, гэта брэвіс. А яшчэ ёсць яшчэ неправда. Дзе неправда? Нумар 7 хаваецца не за літары цвёрды знак, так, а за літары шча, а яшчэ дзе неправда? Гэта у нас 5. 5. Памятаеце, што гэта такі прыгожы даволі. Не сказаў бы, што міф, так. У мяне, дарэчы, ёсць, я сёння пачаў капаць свае архівы, ёсць вялікі, даволі такі цікавы, мне самому стала цікавы матэрыял толькі вось пра гэтую літару нескладовая, і ў выглядзе прэзентацыі, і ў выглядзе PDF-файла. Таму там шмат цікавага знайшоў пра гэтую, у свой час працаваў менавіта з гэтай літарай, таму калі камусьці будзе цікава, я магу гэты файлік выслаць асобна. Памятайце мой контакт у Тэлеграме, я зараз яго прадублюю, так, можна да мяне звярнуцца і там атрымайце, сам сёння перачытаў, аж самому стала цікава. А ці памятаеце, у якой яшчэ мове ёсць, у якім алфавіце дакладней ёсць гэта літара нескладовая? Або прыкладна, у якіх там мовах? Куды трэба ісці? Куды трэба глядзець? Узбекскі, мабыць. Ва узбекскай, там дунганская мова, так. Дунганская мова. Ва узбекскай мове, так. Вось, гэта там, як гэта правільна памыліцца, сярэдняя Азія, так, вось. Там можна знайсці, і ў мяне ёсць там ілюстрацыі, літару, дакладна такую літару ў нескладовай. Так, таму літара не унікальная, конечно, але яна стала сімвалам беларускай мовы. Паглядзіце, калі ласка, вось тут у мяне і адказ. Яшчэ мы з 25-й, гэта 22-я літара беларускага алфавіта. Вось. Давайте глянем, што яшчэ. З гэтым мы вось з унескладовым.
працавалі, так. І тут, бачыце, у мяне нават асобная прэзентацыя ёсць на унискладовая. Паглядзіце, калі ласка, на гэтае слово. Мы не будзем выконваць усё заданне, так? Але, можа быць, самі паглядзеўшы на гэта слово, задайце мне пытанне. З якім словом, можа быць, у вас выкліканы сумненні, якое слово выклікае сумневы або выклікае пытанне? Прагледзьце гэтае слово. Ці, можа быць, усё нармальна, усё зразумела. Бачыце, у мяне такі тэкст нават ёсць спецыяльны. Таксама, калі хочаце, так, калі хто хоча поўнасцю выканаць, можна сабе зрабіць, напрыклад, скриншот, а потым выканаць, мне даслаць. Ну што, ці ёсць пытанне? Спадарыня Марыя. Спадарыня Марына, ці Елізавета, ці Артур? Ноу-хау. Там не патрэбна унискладовая? Запазычанае слово, так, запазычанае слово, якое не змяняецца, на канцы слова пішам у складовае, непатрэбнае, так. Як фрау, Бернард Шоу, ноу-хау, там не патрэбна. А унія і уніяты... А вось глядзіце, Брэсцкая унія, на У падае націск, так. Таму пішам у складове, потому што у нескладовая гэта зычны гук. На зычны гук не можа падаць націск, так? Таму Брэсцкая унія. А вось для уніята не падае націск, так? Для уніята, не для уніята, так? Для уніята пішам у нескладовае, бо не падае націск. Тут яшчэ важна глядзець з націскам, бо гэтыя літары так абазначаюць у, гэта галосны гук, у нескладовая, у зычны гук. На зычны гук не можа падаць. Там Брэсцкая унія. Дарэчы, яшчэ есть такое слово траур. Траур, жалоба, вось траур пішацца з складом. А яшчэ калі пад націскам. Брэсцкая унія, напрыклад. Так. А вось пра ноу-хау хтосьці пытаўся, так, спадарня Марына, здаецца. А там паляце шоумен. Шоумен, так, ужо, вось там яшчэ ток-шоу, ток-шоу напішам з У складоў, а шоумен не ў канцы слова, і слова, якое змяняецца, таму вось там Уладзіслаў быў шоуменам. Шоуменам напішам ужо з У складоў. Ну, хаця Уладзіслаў, канешне, напішам, канешне, але гэта, напэўна, несправядліва, так, напішам з У складовай, бо ёсць такая, на маю думку, несправядлівасць у беларускай мове, што літара У нескладовай не можа быць вялікай. Так, вось там, бачыце, ток-шоу. А крыкі ура, як напішам? Тут правильно напісана ці не? Якое слово? Крыкі ура, вось тут у перадапошнім радку. Няправільна, двукоссе не ўплывае. Двукоссе не знак прыпынку, так, таму двукоссе не ўплывае на пастаноўку, так, у нескладоў. А страуса, правильно напісана ці не? Страуса. Няправільна. Няправільна, так, бо слова, якое мае ум, ус, і нават калі яно не заканчваецца на умс. Так, вось такое. Так, давайте глянем, што там. Можна пытанне? Так, вось тое самае, бачыце, тут адказы. Ага, кажаце. А, да, вось тут написано па набярэжнай, а там было па набережнай, ці як там? Там было, дзе там было? Вот набережнай. Набережнай. Тут памылка, так, па набярэжнай. А, я думала просто, что тут без памылки. Не, тут памылка яшчэ звязаная з ужываннем, канешне, літары Я, так. А па набярэжнай, вось бачыце, тут выпраўлена, але не выдзелена. Дзякуй вялікі, так. Па набярэжнай, безумоўна. Ну, вось, так што я казаў ужо, напэўна, пра то, што калі быў школьнікам, ганарыўся, што я веду адно правіла, унескладовае пішацца пасля галосных, але тут насамрэч правіла вельмі складанае, з шэрагам выключэнняў, нюансаў і гэтак далей. А чаму уханне без... Пад націскам уханне, як унія, насілі унты, паглядзіце так, пад націскам. Групоўка ультра, вось там, правда, не веду чамусьці, джоуль, і для уніята не напісана адказа, але пад націскам. Пад націскам, натуральна, пішам у складовае, так, бо толькі галосная літара можа ўтвараць склад. Ну і давайте, напэўна, глянем, што яшчэ ў нас. Не хвалюйся, я вас не затрымаю даўжэй, чым на... А, вось гэта маё любімае заданне, вось гэта, напэўна, зробім. У мяне яшчэ сёння
ёсць будзе урок, дарэчы. Так, вось тут гэта заданне, паглядзіце, зрабіў фотаздымак, гэта я так пішу на дошцы. Гэта заданне практыкаваў з вучнямі, каб развянчаць гэты самы міф. Які міф? Як чуецца, так і пішацца. Беларуская мова вельмі лёгкая. Так, як чуеш, так і пішаш. Ну, кажу, добра, дзеці, давайте. Наверное, же потым бедалі, так. Вось, глядзіце, як чуеш, так і пішаш. Дзядзька, сцежка, пясчынка, футбол, расчоска, дождж. Маё любімае было няўе, кажу, няўе. І калі не бачыць, так гэта можа быць... Ну, што такое няўе? Няўе. А што гэта такое? А што гэта такое, так? А уявіць сабе гэта зараз вы бачыце, так? А я вучням дыктоўку дыктую, няўе. Што такое няўе? Як толькі яны гэта не пісалі. Што такое няўе? Напрыклад, зязюля, няўе, гняздо. Адвіць. Ну, і звярніце ўвагу, так? Пасля ў нескладовае мы не пішам апостроф, бо гэты гук заўсёды цвёрды. Вось гэты праназоўнік без, так? Без шкла. Так, які там... Варыянтаў 10 яго вымаўлення ёсць. Вось гэта прыпадабненне зычных і гэтак далей. Аглушэнне, аканне, яканне, азванчэнне. Вось даволі такое характэрнае фота, дзе, бачыце, мы бачым, што у беларускай мове не заўсёды пішацца так, як чуецца. Але памятайце пра якія прозвішчы мы пішам, як чуем, запазычнае? Шмідт, Рэмбрандт, Гумбольдт, так, калі у канцы маем спалучэнне сычных, так, таксама даводзілася у розных спрэчках. Ну, вось тут, бачыце, вось такую дыктовачку праводзіць з вучнямі, ну і там бедныя, я там дрэнныя адзнакі не ставіў, канешне, але вось трэніраваў іх такім чынам і паказваў, што беларускай мове не ўсё так проста. Мне таксама маці ў свой час сказала, што беларуская мова, там, як чуеш, так пішаш, все спакойна, нармальна, там разбярэшся. Вось з гэтым было ў нас, так. Прагледзьце, калі ласка, яшчэ раз, ці ўсе памятаюць, спадарня Марына, напэўна, выконвала заданне, так, спадарня Марына? Так, я вам дацала. Таму яна атрымала ад мяне там адказ, там на добрым узроўні выканала спадарня Марына. Амаль беспамылкова. Вось тут цяжкае было слово дэзінфекцыя. Не да спадарні Марыны пытаюсь, а вось да іншых. Што б выбралі ў гэтай пары? Дэзінфекцыя з і ці з і? І? А вось і не. Дэзінфекцыя. Хаця і запазычная прыстаўка, але чамусьці вырашылі, што пасля гэтай прыстаўкі ўжо, тут, бачыце, часта ў правілах мы маем дачыненне, ну, бо гэта ж складаюць жывыя людзі, так? Маем дачыненне з тым, што ну, тут гэта слова выключылі, гэтую прыстаўку з шэрагу прыстаўак, пасля якіх пішам і. Напрыклад, так, суперігра пішам праз і, але чытаем як і. Суперігра. Але дэзінфекцыя пішам і вымаўляем. Таму вось дэзінфекцыя, так, вось цяжкі прыклад, але пішам пасля дэз, супер, між, там, контур, штосьці пішам, вось гэтай прыстаўкі пішам і, а дэз пішам ужо і. Так. Давайте так уже прагледзім просто. Калі у вас будуць пытанні, вы задавайце, калі ласка. Вось такое рабіў, паглядзіце, калі ласка. Так. Гэта ўжо, напэўна, адказы. Вось гэта слова на спадарня Лізаветы. Як вы прачытаеце пра схему? Схему ці схему? Схему? С мяккі ці цвёрды? Цвёрды. Цвёрды, так. Памятаем пра суседнюю мяккасць, але перад ГКХ тут цяжка нават сказаць схему, так. А вось гэта слова, ці правільна напісана? Дзясяцера. Глядзіце вось. 10.
Ці десяцёра? Не ведаю. Мы гэта разбіралі, так? Ну, У мяне не было тады. Так. А вось гэта самыя цяжкія зборныя лічыбнікі. Калі 9 і 10 робім зборныя, то гэта якраз такі правільныя варыянты, запомніце, калі ласка. 9 і 10. Там 7, 8 гэта лёгка, але вось 9 і 10. А ўжо больш за 10 мы ўжо не ўжываем. Там 11, ну яшчэ часам вельмі рэдка можна сустрэць, але ўжо 11, 12 гэта больш уласціва для польскай мовы, дзе могуць сказаць і 20 і гэтак далей. Вось тут давайте, ну, напрыклад, што там у нас ляжу па часе. Давайте яшчэ вось тут знайдзіце гэтыя словы, дзе літару «э» трэба замяніць іншыя. Ну, можа быць, не 5 слоў, а прынамсі па адным слове знайдзіце з памылкай, дзе б вы напісалі па-іншаму. Вось яшчэ з гэтымі запазычанымі словамі ёсць праблема. Літару «э» трэба замяніць іншай. Я даволі доўга рабіў фармулёўку гэтага задання, сам складаючы яго, ужываючы такія складаныя словы. Таму шчыра кажучы, не ўпэўнены, ці зрабіў бы яго зараз правільна, бо тут доўга працаваў са слоўнікамі, і бачыце такія словы, якія не кожны дзень выкарыстоўваем, і назвы розныя. Але вось па адным слове можна напісаць у чаце, знайдзіце прынамсі адно слово, якое б вы выправілі, і напішыце яго правільна. Адно, хаця б так, па адным слову. Чэрапавец, Душанбе, катэт. Спадарня Марына вырашыла напісаць чарапавец, так. Ордар, так. Еретик. Еретик нормально. Тільки пам'ятаю. Ордер, так, спадар Артур. Ось я написав одер і ордер, так? У чим розниця? Коли у нас, я говорю, коли у нас назва, уласне ім'я, то пишемо не комп'ютер, а що там, Пітер, наприклад, так? Або Манчестер. Але комп'ютер, ордар, орендовать, так, оренда, орендовать, сходный, чарапавец. Марина, а где город знаходится, в якой краине? Росія. Росії, так. Там як запазычанае слово, ці можам мы яго разглядаць? Можам, так, але можам разглядаць як даўно запазычанае, таму чарапавец напісанне выглядае натуральным. Хаця, вось, трэба праверыць зараз, не ўпэўнены па слоўніку, можа быць, яшчэ не ўвялі як нарматыўнае напісанне праз А. Так. А вось паглядзіце ж на слова ересь. Нічога там у вас не напружвае, скажем так. Ерась. Ерась, так. А паглядзіце яшчэ на слова шэраваты. Быццам такое вось фактычна адзінае слова, так, напэўна, ці амаль адзінае, якое не запазычанае. Шэраваты. І там памылка. Шараваты. Шараваты, так. Пры гэтым звярніце ўвагу, цікавы які момант. Шараваты, так, гэта у залежнасці ад кантэксту, які мае адценне шэрага колеру, і шараваты гэта які нагадвае сваёй формай шар. Тут гэтыя формы слоў супадаюць, так, шэры, але шараваты, так. А чому там А? Ну, цікаво. Не пад націскам, імаецца на А. Корень шэр, а не пад, ну, як лес, корень таксама лес, але лясны. Тое самае, все тое самае, гэта не запазычанае слово. Лес, лясны, А, шэры, шараваты, А. Все. Для мяне таксама гэта у свой час, ну, даўно, так, гэта здзівіла. Як так? Шэрыш, так, але як шараваты? Гэта ж як шар. Але тут вось такая сітуацыя, таму шараваты, калі правільна пісаць, не запазычанае слово, пераход у А. Сугучнае з тым, які нагадвае шар, але вось так гэта выглядае. Вось тут мы гэта мелі, здаецца, так. Можна таксама яшчэ, напэўна, па адным выправіць словазлучэнні. А у чаце, калі вы напішаце, астатні убачыць правільныя варыянты словазлучэння.
вось гэтыя асаблівасці сінтаксічныя беларускам. Бегчы за сябрам, так? Вы ўжо памятаеце, што тут няма кантэксту, што бягу яго паклікаць, таму бегчы за сябрам, напрыклад, можна. Ісці па ягады, можна ісці па ягады, калі мы ідзём у краму, так? Мы гэта сёння прагаворвалі. А вось сумаваць па маці, добра, адно ёсць. Што яшчэ? Давайце разам яшчэ вось гэта выканаем. А вось, Елізавета, дзякуй, падобны да маці. Магчыма варыянт. Можна казаць падобны на. Можна і да маці. Дзякуй, спадарыня Марыя. Так, сасна пры дарозе, сядзець пры дарозе, так, а не каля дарогі, тут пры дарозе. Спатыкнуцца на камень, дзякуй. А што яшчэ не ўбачылі? Штосьці не ўбачылі яшчэ. Яшчэ два не ўбачылі. Убачылі спатыкнуцца на камень, сядзець пры дарозе і убачылі... Што убачылі? І убачылі... Так, спатыкнуцца на камень, сядзець пры дарозе. Не, пісаць на адрас. Вось калі пісаць па адрасу, гэта будзе якраз такі калька з рускаму, а па-беларуску пісаць на адрас. А што яшчэ ўбачым? Давайте. Доглядаць за дзіцяць. Так, даглядаць. Дзе там гэта даглядаць? Доглядаць дзіця. Правильно. Тут правильно. Даглядаць каго што? Даглядаць дзіця, даглядаць хворага. Тут прамое дапаўненне без праназоўнікаў. Так, даглядаць каго? Нормально. Так, абсолютно правильно, спадарок. Вось у рускай мовы, зверніце, там будзе заведуючы чым. Так, і адсюль прыйшла гэта калька. Загадчык бібліятэкай. У беларускаму загадчык чаго? Загадчык кафедры, загадчык бібліятэкі. Так. Вось такія тут розныя канструкцыі. Так, і што ў нас яшчэ засталося? Так, пайсці па ягады. Ісці па ягады можна, бегчы за сябрам можна, але што нельга? Пачуць не скрозь сон. Вось гэта калька з рускай мовы. А як пачуць не скрозь сон, а пачуць? Які варыянт прапануеце? У сне. Праз сон. Так, пачуць праз сон. Пачуць праз сон, так. Вось такой. З гэтым, даволі, бачыце, такія, на маю думку, даволі цяжкія заданні, але цяжка мне надаваліся, але давала сіл і энергіі тое, што гэтыя заданні будуць камусьці карысныя, і я рады, што яны карысныя, у тым ліку і вам, шаноўнае гаспадарства. Так, вось, звярніце ўвагу. Такія. Пра іншае мы з вамі прагаварылі, так, словазлучэнні, і давайце глянем. Вось тут яшчэ, так, знойдзем гэтыя 5 слоў і, напэўна, на гэтым на сёння скончым. Дзе ў нас пішацца не так, як чуецца? Тарабелі ў мінулы раз. Так. Не ўсе, можа, былі. Таму гэта, бачыце, такое яшчэ паўтарэнне. Нагадайце. Краіна. Краіна, раз. Далей. Краіна, так. Што яшчэ? Пейнтбол, азванчэнне. Пейнтбол, азванчэнне. Бачыце, што яшчэ? Цудоўна. Экзаменатар. Экзаменатар, так, цудоўна. І яшчэ 2 слоўцы. Футболіст. Футболіст і... Айсберг. Айсберг, так. Айсберг, усё гучыць, так, як пішацца. Так, вось тут, бачыце, у мяне ў гэтым варыянце дадзены яшчэ і адказы. Так што, бачыце, шаноўнае гаспадарства, вось гэта яшчэ ёсць, так. Мы сёння разбіралі пра гэты перапынак, так, перапынку. А што яшчэ тут? Перапынку гэта адна памылка.
Вельмі цяжка. Волейболу? Не, волейбол гульня. Волейбола, футбола даволі... Хаця все тут так адносна, канешне, але назвы гульняў, там асобны пункт правіла. Назвы гульняў, танцаў пішуцца з А. Вальса, волейбола, футбола. Так. Перапынку гэта адна памылка. Берага. Берага, так. Ёсць два берагі. Ёсць адзін бераг, ёсць другі. Берага, так, дзякуй. Згодны. Хлеба мы казалі, што выключэнне, так. Што яшчэ напісалі б, або сказалі б? Напісалі б, так, або сказалі б з гэтай часціцай «б». Украінізма? Украінізма, асобнае слова, так, асобна лексічнае адзінасць. Камунізму, здаецца, як абстрактнае, тэарэтычнае паняцце. Украінізма, асобная лексічная адзінка. Ну і, напэўна, у нас ёсць розныя акіяны. Акіяна. Ёсць, па-моему, Куляшова такая паэма «Далёка да акіяна». А яшчэ, звярніце ўвагу, гэта адкапаў проста ў слоўніку. Лясок і ўзлесак. Вось зараз нават не памятаю, зараз гляну, дзесьці тут памылка. Ляс, так, ляска, але ўзлеску. Ну, часам проста вось такія моманты. У чым розніца? Лясок і ўзлесак. Па сутнасці, але вось, ну, ўзлесак край лесу, так, але вось, бачыце, такія, такім. Тут гэта жоўтым колерам выдзелены неправільна, выдзелены словы з памылкамі, так, правільна, адпаведна, ляска, украінізма, перапынку, берага і акіяна. Ну, вось што, гаспадарства. Так што матерыялаў у мяне вельмі шмат. Мы сёння разабралі і тэндэнцыі розныя маўлення ў інстаграме і яшчэ зрабілі такое паўтарэнне па мінулых занятках. На гэтым цыкл нашых заняткаў скончаны. Спадзяюся, вам было цікава і карысна.